Будаўніцтва дзіцячага садка ў Бараўках, самым маладым мікрараёне Барановічаў, распачалося роўна год таму і зараз выйшла на фінішную прамую. Гараджане з нецярпеннем сачылі за тым, як дзень за днём рос і прыгажэў гэты трохпавярховы будынак. Засталося няшмат, некаторыя фасадныя работы па ўнутранай апрацоўцы, добраўпарадкаванне тэрыторыі. Зараз усе сілы генпадрадчыка Будтрэста нумар 25 задзейнічаны для таго, каб аб'ект быў здадзены ў тэрмін. На ім працуе каля 250 чалавек і разнастайная тэхніка. Объект сложный, детский сад, но это детский сад, он, будем говорить, сегодня многофункциональный. Здесь пищеблок, прачечные, кабинеты физиотерапии, музыкальный класс. Ну, здесь, будем говорить, сегодня это своя специфика, будем говорить, этого помещения. Это не то, что сегодня строит жилой дом. Первый этаж построил, и все аналогично пошло дальше. Очень много оборудования специфического. Со следующей недели начнется передача помещений, групп по детскому саду. Первые 6 помещений будут уже переданы. Всего здесь 13 групп детей и внизу 2 ясені. Сродкі на будаўніцтва гэтага аб'екта былі выдаткаваны з абласнога бюджэта. Сума склала каля 8 мільёнаў рублёў. Зусім хутка ў верасні садок нумар 10 адчыніць свае дзверы для 240 выхаванцаў. Персанал складзе больш за 70 выхавацеляў і іншых работнікаў. Чем отличается новый сад от, можно сказать, дошкольных учреждений города Барановича? Конечно, своей начинкой. Здесь современное технологическое оборудование, современная компьютерная техника. Здесь будет отдельный компьютерный кабинет. Здесь будет кабинет физиотерапевтической направленности. Здесь, естественно, есть бассейн. Можно сказать, что здесь сразу будет установлено видеонаблюдение. Это безопасность тоже наших ребятишек. Дарэчы, ужо ў наступным годзе тут жа ў мікрараёне Бараўкі распачнецца будаўніцтва школы на 1020 месцаў. Таксама ў бліжэйшыя гады плануецца пабудаваць яшчэ 2 дзіцячых садка. Алена Ракусь, Юрый Печур, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».